вельмі важна, каб было арганізавана незалежнае назіранне за выбарамі, Таму што гэта дае магчымасць першае устанавіць якая была яўка, колькі людзей прыйшло афіцыйна і колькі налічылі назіральнікі. Другі важны момант гэта ці быў адкрыты галосны падлік галасоў, ці паказвалі вынікі, ці паказвалі бюлетэні выбаршчыкам. Ну і трэці момант гэта інцыдэнты, якія пастаянна маюць месца на выбарчых участках, пачынаючы ад так званых перадвыбарчых каруселяў, калі адны і тыя самыя людзі галасуюць некалькі разоў, да зменаў выніковых лічбаў у пратаколах. Вельмі важна, каб грамадзяне ішлі галасаваць, калі яны маюць гэты намер, у асноўны дзень галасавання, таму што практыка ўскрыцця скрын для датэрміновага галасавання она паказвае, што вынікі вельмі моцна адрозніваюцца ад вынікаў, якія фіксуюцца ў асноўны дзень галасавання. І мая рэкамендацыя рабіць гэта вечарам, паглядзець, пераканацца, што у журнале замест вас ніхто не распісаўся, і таксама праяўляць актыўную грамадзянскую пазіцыю, цікавіцца у старшыні, у сакратара выбарчай камісіі, дзе будзе знаходзіцца пратакол з вынікамі галасавання на выбарчым участку. Таму што ў адпаведнасці з заканадаўствам яны павінны знаходзіцца ў агульнадаступным месцы. Кожны грамадзянін ён мае права азнаёміцца. Чаму гэта важна? Таму што сайт Цэнтр выбаркама не друкуе вынікі галасавання па кожнаму з выбарчых участкаў. І гэтыя звесткі яны фактычна з'яўляюцца схаваны. Чаму яны робяць гэта? Мяркую, гэта з'яўляецца элементам фальсіфікацыі, каб схаваць магчымыя недакладнасці са звестак, якія ёсць у пратаколе, якія ім патрэбны.